Часам казкі паўставалі перад жыхарамі ў вельмі дзіўных выявах. Такога вы не ўбачыце ў звычайным доме. Ды што там у доме, на вуліцы, у горадзе, нават на цэлай планеце. Бо казкі цягнуць на сваіх крылах самае неверагоднае. Прыгледзься, зусім побач можа чакаць цябе штосьці дзіўнае і чароўнае. Касмічны візіт. У гэты вечар Марылька была дома адна, амаль адна. У суседнім пакоі соп брат Валік. Яму мінула ўсяго 7 месяцаў, і ён яшчэ не дарос да гульняў у лялькі ці хованкі. Тата з мамай хутка павінны былі прыйсці і прынесці 3 порцыі ванільнага марозіва. Дзяўчынка ўжо ўяўляла, як яны сядуць на канапу і з задавальненнем усё гэта з'ядуць. Праўда, братачку не дастанецца. Ён жа яшчэ занадта малы для такой сур'ёзнай ежы, як марозіва. Раптам прагучаў званок у дзверы. Бацькі заўсёды адкрывалі ключом, а гасцей сёння не чакалі. Марылька, як і кожная разумная дзяўчынка, ведала, што незнаёмых упускаць нельга, але яна ўсё ж такі падышла да дзвярэй і спытала: «Хто там?» «Адкрыйце, справа касмічнай важнасці!» пачулася ў адказ. «Ведаем мы такіх хуліганаў!» сказала Марылька і сабралася ісці назад у пакой. Але тут дзверы адчыніліся самі, прычым наадварот, з іншага боку ручкі, і не выламаліся, не зваліліся, а менавіта адчыніліся. На парозе стаяў дзіўны чалавек, калі толькі яго можна было назваць чалавекам. Зялёны, як жабка, з велізарнымі вачыма і пляскатым носам. У яго былі вялікія вушы і нешта на галаве, падобнае да варонкі, ці то трэцяе вуха, ці то антэна. Але, незважаючы на такі выгляд, візіцёр зусім не выклікаў страху. Незнаёмы ўвайшоў, і Марылька ўбачыла, што ззаду ў яго доўгі хвост. «Вы хто?» – спытала дзяўчынка. «Я старшы інспектар па зорках», – назваўся той. «З міжпланетнага розшуку. Хутка наш карабель ляціць з зямлі, і да гэтага часу мы павінны сабраць усе знічкі, якія зваліліся на вашу планету. Іх трэба вярнуць на месца». «І вы прыйшлі па знічкі?» – здзівілася Марылька. «Тады вы, пэўна, што памыліліся. Тут ніякіх зорак няма. Хіба што верхавіна на навагоднюю ёлку, але яна не сапраўдная, а шкляная». «Мой радар ніколі не падманвае», – сказаў старшы інспектар і паказаў на сваё трэцяе вуха. «Ён сцвярджае, што зорачка з сузор'я ганчакоў знаходзіцца недзе тут. У сузор'і за яе вельмі хвалююцца. Мне трэба забраць гэтую знічку і яшчэ 2, і тады мы зможам працягнуць пошукі на Венеры». «На Венеры таксама ёсць знічкі?» «Як і на кожнай планеце». «О!» – захапілася Марылька. «Я шмат планет ведаю. Марс, Юпітер, Сатурн, Нептун, Меркурый». «Малайчына», – пахваліў яе старшы інспектар. «Ты вельмі разумная. Калі вырасцеш, то станеш вялікім касманаўтам». Ён увайшоў у Марыльчын пакой і праз гаўбец выбраўся на дах. Дзяўчынка з цікаўнасцю назірала за ім. У нейкі момант яна нават зажмурылася. Ёй здалося, што інспектар вось-вось і зваліцца. Але іншапланетнік спрытна ўчапіўся зялёным хвастом за вадасцёкавую трубу. Ён засунуў руку ў зараснікі дзікага вінаграду і нешта выцягнуў адтуль. І калі вярнуўся ў пакой, моўчкі паказаў маленькую зіхатлівую зорачку. «Прыгажосць!» – усклікнула Марылька. «Але я думала, што зоркі значна большыя». «Яны сціскаюцца, калі падаюць на зямлю», – вытлумачыў старшы інспектар і скіраваўся да дзвярэй. «Вы ўжо сыходзіце?» Дзяўчынцы адразу стала сумна. «Вы яшчэ вернецеся?» «Вядома», – сказаў іншапланетнік. «Знічкі часта валяцца на зямлю, і я буду прылятаць іх шукаць». «Тады, можа, зазірнеце ў госці? Я пачастую вас гарачым малаком з печывам». «Можа, але лепш зазірні ты да нас. Хутка людзі навучацца рабіць шпаркія касмічныя караблі. Я пачастую цябе сокам з марсіянскага агрысту і гарачымі мамбурэкамі. Пакуль!» «Да пабачэння!» – памахала рукой Марылька. Старшы інспектар па зорках выйшаў за парог, і дзверы самі зачыніліся, нібы не адкрываліся ніколі. Калі прыйшлі мама з татам і прынеслі марозіва, дзяўчынка нічога не расказала ім пра дзіўны касмічны візіт. Усё роўна не павераць. Затое з гэтага дня ў яе ўзнікла мара стаць касманаўтам ці касмічным турыстам, ці хто ведае, такім самым інспектарам па зорках.